Лукашенко даволі так ганарліва кажа пра тое, што ў яго ёсць кантакты і сувязі з украінскай уладай. Не ведаем, ці гэта насамрэч так, як вы гэта пракаментуеце, і ёсць ці гэтыя добрыя кантакты ў дэмакратычных сілаў з украінскай уладай. Не, ну то, што дэмакратычных сілаў кантактаў шмат і яны добрыя пасля візіту Ціханаўскай адназначна, і гэтая камунікацыя практычна кожны дзень. У нас ёсць спецпрадстаўнік, амбасадар па асаблівых даручэннях Яраслаў Чарнагор, з якім практычна кожны дзень на сувязі. Ён не выходзіць з эфіраў і беларускіх, і украінскіх. Ёсць група парламенцкая, заўтра сустракаецца Ціханаўская з вялізнай дэлегацыяй украінскай у парламенцкай асамблеі АБСЕ. Мы ляцім у Нідерланды, і там будзе таксама украінска-беларускі дыялог. Мы абменьваемся пазіцыямі, зараз прапанавалі дзесяткі праектаў у культурнай, асветнай, інфармацыйнай сферы, дзе беларусы і украінцы могуць супрацоўнічаць. А Лукашэнкі кантакты па лініі служб ад Украіны. Украіна чакае ад Лукашэнкі гарантыяў, што не будзе нападу з тэрыторыі Беларусі. Лукашенко гэты гарантыяў даць не можа. Ва ўкраінцаў гэты кантакт быў заўжды, звычайна па лініі спецслужбаў, як і ва ўсіх іншых краінах. Калі палітыкі на высокім узроўні не сустракаюцца, камунікацыя на ўзроўні тэхнічным, на ўзроўні служб, яна застаецца заўжды. Таму это неправда, хто кажа, што дыялогу ніякага няма. Ёсць дыялог. Проста калі адносіны добрыя, то яны публічныя, калі адносіны кепскія, то яно адбываецца тэхнічна. Згаданы табою візіт Святланы Ціханаўскай, былі такія меркаванні, што гэта было зроблена Зеленскім для того, каб падражніць Лукашэнку і так далей. Але мы ведаем такое супадзенне, што якраз пасля ўжо візіту, пасля інтэнсіфікацыі адносінаў, я беру на ўвазе не толькі офіс Святланы Ціханаўскай, агулам дэмакратычнай сілы, напрыклад, Белпол. Пасля гэта з'явілася заява Зеленскага пра тое, што мы ведаем кожнае прадпрыемства, якое працуе з тэрыторыі Беларусі на вайну. Вось хацелася запытацца пра гэты характар супрацы з украінскімі ўладамі, на якім узроўні, як ацэньваецца ў беларускіх дэмакратычных сілах, наколькі ён стабільны, ці не ёсць гэта проста момант Украіне цяпер выгадна, альбо ўсё-такі ёсць нейкае пэўнае сталае разуменне, што менавіта так павінна быць. Трэба разумець, Украіне выгадна, каб з Беларусі не было пагрозы, каб была надзейная мяжа, каб быў мір усталяваны доўгатэрміновы, каб Беларусь стала еўрапейскай дзяржавай, а ідэальна, каб і Беларусь і Украіна уступілі ў еўрапейскі звяз, мы нармальна гандлявалі, была адкрытая мяжа паміж нашымі краінамі. І для гэтага трэба, каб не было дыктатуры Лукашэнкі, каб не было расійскіх войск, каб скончылася расійская злачынная вайна, і тут наш інтарэс сходзіцца. І украінцы разумеюць, што мы іхнія саюзнікі, беларускае грамадства саюзнікі. Зеленскі ўжо дзесяткі разоў казаў, што мы адрозніваем рэжым Лукашэнкі ад людзей. Міністр Сібіга казаў, што беларусы нам не ворагі, рэжым Лукашэнкі, ён памочнік Пуціна, таму ён вораг. І тут нашыя мэты цалкам супадаюць. Безумоўна, змену Беларусі Украіна за нас не зробіць. Безумоўна, ніхто з нас не хоча вайны. Беларускае грамадства не хоча вайны. Лукашенко цягне нас у гэтую вайну, беларускае грамадства супраціўляецца, і дзякаваць гэтаму беларуская армія дагэтуль не ўступіла ў вайну. І Украіна таксама не хацела б, каб беларусы гінулі за Расею і тым больш за Лукашэнку. Таму камунікацыя ёсць на некалькіх узроўнях. Белпол працуе па лініі служб і сваіх кантактаў. Нашыя там групы палітычныя, партыі працуюць на ўзроўні парламенту, пастаянна нейкія сустрэчы. Мы працуем з урадавымі структурамі ў асноўным, рыхтуем стварэнне каардынацыйнай групы для вырашэння легалізацыйных пытанняў. За апошні месяц ужо з Украіны прыходзіць інфармацыя, што пачалі даваць посведкі, дазволы на жыхарства. Это таксама вынік візіту. Хаця як это адбываецца? Адбываецца сустрэча Зеленскі-Ціханаўская. Гэта ідзе па ўсіх тэлекамерах. Усе бачаць, што адносіны паляпшаюцца. І ўсе інстытуцыі, міграцыйныя службы, органы там улады, яны атрымліваюць сігнал. Беларусаў можна падтрымліваць. І мы ўжо бачым, што стаўленне змянілася. І гэта таксама дзякуючы беларускім ваярам, Пол Каліноўская, іншыя падроздзелы, дзякуючы беларускай дыяспары, там ёсць сустрэча Жаркевіч, Францкевіч, дзея ў Кіеве, шмат ініцыятываў, якія таксама гэтае стаўленне да беларусаў за апошнія гады выраўнялі, і яно ўжо не такое негатыўнае, як было ў 22-м годзе. А як ввогуле, я выбачаюся, а як ввогуле згадваліся, напрыклад, добраахвотнікі,
волонтеры беларускія, которые там знаходзяцца, іншыя грамадзяне Беларусі, акрамя вось гэтых посведак, которые там дэпартамент міграцыі пачаў выдаваць. Што на сённяшні дзень ужо змянілася ў лепшы бок, напрыклад, з добраахвотнікамі, з іх статусам, з астатнімі грамадзянамі, з іх банкаўскімі рахункамі, магчыма? Што там? Ці ёсць нейкія зрухі? Ну, банкаўскія рахункі яшчэ з 22-го года пачалася эта праблема і часткова вырашылася для тых, хто мае пастаянны дазвол на жыхарства ва ўкраіне. У тых, кого часовы дазвол на жыхарства, альбо хто не жыве ва ўкраіне, у іх, канешне, астаюцца праблемы. І чаму гэта адбываецца? Таму што украінцы, калі няма доказаў, што чалавек альбо мае легальны дазвол ва ўкраіне, альбо на тэрыторыі развязу, ён лічыцца магчымым альбо агентам, альбо звязаным з рэжымам, і трэба даказаць, што это не так. І таму людзі павінны прадставіць дакументы, як правіла, яны праходзяць верыфікацыю, ім спрашчаюць адкрыццё банкаўскага рахунку альбо адблакоўваюць банкаўскія рахункі. У пытаннях добраахвотнікаў, там самі добраахвотнікі зрабілі вялікую працу, часам па сваіх каналах, праз дэпутатаў, праз ГУР, праз міжнародны легіён, і ўжо зараз было прынята некалькі заканадаўчых актаў у Верховнай Радзе, якія спрашчаюць умовы. Але ўсё роўна ёсць праблема, напрыклад, выплатаў сем'ям загіблых беларускіх добраахвотнікаў за ўкраіну. І гэта трэба яшчэ вырашыць. Але зараз ляжыць законапраект у Верховнай Радзе, які збольшага вялікую колькасць гэтых пытанняў павінен разруліць. Ну, файна. Слухайце, а вось гэта ваша справа, яна вельмі важная. А калі вярнуцца да не такіх, на маю думку, не такіх вельмі важных справаў, усё ж такі пра Лукашэнку. Хацелось бы паразмаўляць на тэму, што вось ён паехаў спачатку да Пуціна ў Маскву, пазней паехаў у Пекін да Сі Цзіньпіня. Для чаго, навошта, якія гэта былі палітычныя крокі? Чаго ён намагаецца? Можа, у вас ёсць адказ на гэтае пытанне? Ну, Лукашенко хоча паказаць, што ён важны гулец, што ён легітымны. Ягоная легітымнасць наш растаяла ў 20-м годзе. 22-й год я ўвогуле ў балота загнаў. І яго кожны гэты візіт — гэта вялікае здарэнне, вялікая падзея. Ён усю прапаганду збірае, усіх сваіх прапагандыстаў садзіць на самалёт і спрабуе прадаць гэта як вялікую перамогу, перагарнуць старонку. Ну і гэтае турнэ, якое было запланаванае, Мьянма, Інданезія, Расія, Кітай, гэта таксама спосаб легітымізавацца, плюс спосаб кампенсаваць страты, таму што зараз эканоміка прасядае, як расійская, так і лукашэнкаўская. Наўрад ці яму гэта дапаможа моцна, таму што ён спрабуе прадаваць ім тое, што альбо не каціруецца, альбо не патрэбна. Ну, як у выпадку з Інданезіяй. Інданезія — вялікая, магутная краіна. Што это Інданезіі да Лукашэнкі? Але Лукашенко, як той таргаш, спрабуе ўцюхаць нешта, што Інданезіі, магчыма, не патрэбна. Ручку падарыў. Бяры ручку. Але Інданезія важна таксама як пастаўка, для пастаўкі тавараў, якія пад санкцыямі у Беларусі, каб нешта імпартаваць. Кітай, напрыклад, з Кітаем. Мы ж у Кітаі амаль нічого не прадаем, там, акрамя сельскагаспадарчай прадукцыі, там, калійных угнаенняў. Але 80%, я магу памыліцца, гэта імпарт з Кітаю. Зноў жа, тыя тавары, якія яны не могуць купляць для ваеннай тэхнікі, для прамысловасці, там, тавары двайнога прызначэння, там, ці паўправаднікі. І для Лукашэнкі важна, каб гэты канал паставак заставаўся, а для Кітая важна, каб Беларусь, таксама цікава, не ўступіла ў вайну. І тут інтарэсы сходзяцца, як бы і нашы таксама, і Кітая, таму што 90% кітайскага транзіту наземнага ідзе праз Беларусь, у еўразвяз які. Ці дапаможа то Лукашэнку? Я думаю, не. Паглядзіце на яго старога, яму ўжо не шмат засталося. Я думаю, што мы не павінны ратаваць тут яго ад Пуціна там, ці іншых ягоных кашмараў. Проста трэба ствараць, набліжаць той момант, калі гэты рэжым будзе настолькі слабы, каб можна было яго змяніць і каб Расія не магла ўмяшацца. І вось гэтая новая дынаміка з Украіны, яна паказала, што можа з'явіцца такі момант, калі Расія будзе слабая, як цяпер Расія абараняецца ад Украіны, Лукашенко будзе слабы і будзе шанец для беларусаў. Ці ў гэтым моманце не будзе, таму што гэта такая, ну, скажем, традыцыйная карціна, як бы візія будучыні, што слабее Расія пачынае больш займацца ўнутранымі сваімі праблемамі, не да Беларусі, у нас ёсць магчымасць выскачыць. Гэта зразумела, але апошнім часам усё больш Беларусь трапляе пад уплыў Кітаю. І ўжо нават сёння цяжка сказаць, хто там больш старэйшы брат для Лукашэнкі, Сі Цзіньпін альбо ўсё яшчэ Владзімір Пуцін. У выпадку вось гэтай форткі Кітай не будзе замінаць нам. У Кітая да нас выключна эканамічны інтарэс, і гэта дае нам шанец, што не будзе ўмешвацца, прынамсі. Альбо як? У 20-м годзе, калі было ўсё невядома, як павернецца, Кітай заняў такую чакальную пазіцыю.
Яны не уступіліся адразу за Лукашэнкі, як Пуцін той самы. Яны чакалі там паўгода, пакуль усе скончацца пратэсты. Яны замарозілі многія сваіх інвестыцыйных праектаў, супрацу з Менскам. І зараз яна ўсё роўно не дацягвае як бы па маштабе до того, што было. Безумоўна, тавараабарот большы, але за кошт імпарту з Китаю. Это ўсё роўно гандлёвы дэфіцыт тут у кітайска-беларускіх адносінах. Але я не думаю, што Кітай будзе супраць Кітаю. Выгадна, каб Беларусі была стабільная сітуацыя, каб не было вайны. З дэмакратамі таксама ўмеюць працаваць. Мяжы з Кітаем няма, Беларусь не нясе ніякай пагрозы для Кітаю. І я думаю, што пры змене ўлады, калі там падзе рэжым Лукашэнкі, з Кітаем можна будзе нармальныя прагматычныя адносіны падтрымліваць. Галоўная пагроза для Беларусі — это Расія. Імперская Расія, рускі мір. І вось тое, што Расія цяпер робіць у Беларусі, фіксуе сваю прысутнасць, гэта самая вялікая небяспека. А з усімі астатнімі мы дамовімся. Ну і апошняе пытанне. Вось пасля ўсёй гэтай вашай цяперашняй прамовы такое адчуванне, што Пуцін ўсё ж такі цісне на Беларусь, каб тая прымала больш актыўны ўдзел у гэтай вайне з Украінай. Ці можа маеце нейкую інфармацыю, можаце падзяліцца нейкай закрытай інфармацыяй, было б вельмі файна. Ці Беларусь будзе больш актыўна ў гэтай страшнай вайне? Пуцін цісне на Беларусь усе 30 год Лукашэнкі, ну 20 год, колькі там Пуцін, 26, колькі Пуцін кіруе, і рукамі Лукашэнкі гэты ціск найбольш эфектыўны. Няма больше саюзнікаў Пуціна, чым сам Лукашэнка, ён будзе яго падтрымліваць, это танна, даступна. Украіна колькі каштуе, а Лукашэнка амаль нічога, як бы семачкі для Пуціна. І сапраўды Пуцін хацеў бы, каб Беларусь больш удзельнічала, каб Беларусь была тэрыторыяй, і цяперашні статус-кво дае найбольш бенефітаў Пуціну. Ён можа карыстацца, закупляць бензін, снарады, карыстацца тэрыторыяй, паветранай прасторы. Калі будзе поўнае ўступленне беларускай арміі ў вайну, ад гэтага можа страціць і Пуцін у тым ліку. Таму я думаю, той статус-кво, які ёсць цяпер, як Беларусь як тылавая зона і перавалачны хаб і ваенная база для Расіі, ён найбольш патрэбны цяпер Маскве. Ёсць адзінае але, Франак, я сабе дазволю, што, канешне, ўсё лагічна і рацыянальна, і што і ў інтарэсах Крамля было б не цягнуць Беларусь у гэтую вайну, але, напэўна, у інтарэсах Крамля было б і не класці больш за 1 мільён сваіх грамадзянаў, развальваць цалкам усе свае абсалютна сістэмы, то бок рацыянальнасць там не заўсёды адыгрывае. Гэта самая вялікая праблема, што з дыктатарамі часам не рацыянальнасць перамагае, а эмоцыі, і таму давяраць іх словам абсалютна нельга, ні Лукашэнку, ні Пуціну. Не будзем давяраць. Дзякую вам вялікі, Франак, за гэту размову.